Усюды адзін і той жа малюнак. Спаленыя вёскі, забраныя ў палон людзі. Аднак усюды гавораць адно: каб не нашы, немцы даўно б уцяклі б. Жандармы, паліцаі вывадзілі нашых людзей, з пленнымі распраўляліся як са скацінай. Аб чым бы не гаварыў, а думкі мае далёка адсюль. Я сабе ўяўляю, што наша вёска спалена. Сізы попел носіць вецер. Старчыцы, можа, і захаваліся, а хто там жыве? Ці там Шура, а Валера дзе? Калі жывы ён, 5-й год, гэта ўжо возраст. Не прызнае бацьку, калі спаткаемся. Пры першай жа мажлівасці трэба будзе паляцець дамоў, хоць на некалькі гадзін. Учора атрымаў ліст ад Шуркі, яна ўжо ў Слуцку. Зараз якраз 2 гадзіны ночы, і я, зразумела, магу марыць і ў марах успамінаць усё, што мне трэба. Я сябе злавіў на тым, што я ніяк не магу ўявіць сабе, якая зараз Шурка, а тым больш Валерак. Яна мне ўяўляецца такой, якой я яе ў першы раз спаткаў у Лопічах. Чаму так? На гэтае пытанне не магу даць адказ. Ніхто не ведае і не даведаецца, як хочацца пабыць у адпачынку, дзе-небудзь у сямейнай цішыні.